Здорово погоняли. Ага, аппетитно гуляли. Усім салют. О, а тут для нас пачастункі заморскія прыгатаваныя. Ой, здорово, люблю бананчики. Я зараз паспрабуем іх на смак. Ой, у нас нешта гарыць у пакоі. Не ведаю. Ты дым бачыш? Не бачу. І я не бачу. Пэўна, памылка ў сістэме пажарнай бяспекі. Такое бывае. Ой! Ты что ж такое? Топа, а мне здаецца, што ўся справа у тваёй лапе. У сэнсе? Ну, я заўважыў, калі ты лапку сваю выцягваеш, гэтыя гукі і мірганні пачынаюцца. Ну і ну! Моя лапа чароўнай стала! І як такое адбылося? Ты нешта спецыяльна рабіў, можа, націраў яе чым? Не, нічога такого не было. Просто гэта сила думкі. Што значыць сіла думкі? А то і значыць. Я даўно марыў чараўніком стаць. Думаеш, чаму так часта феечкіну палачку без дазволу браў? І чаму? Мяне яна нібы вабіла, прымагнічвала, цягнула да сябе. Ого! Мне і сны сніліся, быццам я чараўнік і знакаміты артыст цырка. Як здорово! А ты зараз, калі такія здольнасці з'явіліся, і на самой справе зможаш у цырку выступаць. Так, уяві вялікую афішу. Увага! Выступае Топа! Чароўная лапа! І яго асістэнт Цёма. Што? Які яшчэ асістэнт? Ну, я асістэнт, ну, то ты ж не супраць. Я? Супраць? Але ж табе асістэнт патрэбен. Ды ніхто мне не патрэбен. Ха! Хітранькі. Ты, Цёма, да маёй будучай славы не прымазвайся. А я і не прымазваюся, я проста дапамагчы хацеў. Добры вечар, мае даражэнькія. Добры вечар, феечка. Прывітанне, калега. Калега? Ну так, тыя, хто адной справай займаюцца, заўсёды так сябе называюць. А, зразумела. Прывітанне, калега Цёма і калега Топа. А, Цёма нам не калега. Чаму? Ён жа таксама калыханку вядзе. І што? Ён не чараўнік, а мы з вамі, феечка, чараўнікі. Мы з табой? Проста ў Топы лапа чароўная, а ў мяне звычайная. Я сваёй чароўнай лапай такое магу зрабіць, такое! І што ж ты можаш? Як у казцы пра царэўну Лебедзь. Узмахнуў і... Ау! Ой, нешта сапсавалася. А, пачакайце, я яшчэ раз паспрабую. Ну, давай, давай, чуеш? Ия! Ой, не выходзіць. А калі так паспрабаваць? Угу. Але... А! О, бачылі! Я таксама чараўніком стаў, як і вы. Але, ап! Ой. А, але, ап! О! А нешта тут не тое, чаму лапа чароўнай становіцца толькі калі Топа над талеркай яе выцягвае. Мама, не выдумляй. Ты мне проста зайздросціш. Я зайздрошчу. Ты зайздросціш, бо не ў цябе, а ў мяне незвычайныя здольнасці з'явіліся. Лепей бы не з'яўляліся, бо ты зазнавакам становішся. Што? Што я што чуеш? Не, так справа не пойдзе. А вось вы мне адкажыце, вы сёння на вуліцы гулялі? Я дома больш за гадзіну мяч ганялі, ажно стаміліся. А лапкі пасля гэтага мылі? Я ажно тры разы з мылам. А Топа? А я, ну, мыў. Праўда? Так. Мгм. А мне здаецца, што нехта з вас хлусіць. Не я. Не я. Ну, добра, скажу. Я хацеў памыць, але калі бананы ўбачыў, ой, пра ўсё на свеце забыў. Забыўся. А талерачка мая не забылася. І шкодныя мікробы на тваіх лапках распазнала. Выходзіць, гэта не лапа ў Топы чароўная, а талерачка такая незвычайная. Выходзіць. Я амаль год над яе стварэннем працавала. І зараз ніхто нічога нямытымі лапкамі ўзяць не зможа. Талерачка сігналы будзе падаваць. Ух ты! Вы малайчына, феечка, такога дапаможніка для дарослых прыдумалі. А мне не падабаецца. Чаму, Топачка? Нейкага надзіральніка-кантралёра прыдумалі і радуюцца. А я, можа, не хачу, каб мяне кантралявалі. Я сам буду заўсёды лапы мыць. Абяцаю. Вось зараз пабягу і так іх памыю з мылам, так? А толькі убярыце ад мяне гэтую талерку сігнальную, калі ласка. Ну, добра, калі хочаш. А мы пакуль з дзеткамі мультфільм паглядзім. Вось. Всё, лапкі чыстыя, паверце. Верым. А мы банан на другую талерку пераклалі. Ага, бачу. Феечка, а можна зараз нам бананчыкамі пачаставацца? Вядома, можна. Дзякуй. Цёма, ты не сярдуй, што я так сябе паводзіў? Ды не сярдую я. Мы абавязкова з табой што-небудзь прыдумаем незвычайнае і разам выступаць у цырку будзем. Гэта і мая мара таксама. Дамовіліся. Ну а я, сябры мае, прапаную вам у снах ужо пачынаць прыдумваць. А гэта ідэя, шмат каму незвычайныя думкі менавіта ў снах прыходзілі. Ну тады пабеглі ў ложачкі ўладкоўвацца. Пабеглі, усім пакуль. Добрай ночы! І казачных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю.